Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму змейстер Лукашукі. Мы па-ранейшаму абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну, як вы бачыце, у нас вельмі насычаны, ну, як звычайна, эфірны дзень і чарговы раз, хаця даўно ўжо не бачыліся, завітала да нас дырэктарка шэлтара для уцікачоў фонда дабрачыннай дапамогі беларускім і украінскім імігрантам у Польшчы «Жыцце» Ганна Федаронак. Добрый дзень, спадарня Ганна. Добрый день, трошку зараз не трохи вы помылились, Змитер. Уже не, ну все меняется, да, я не поспеваю за трендами. Меняется это зараз шелтер для палітуцікачоў з Беларусі только і з дапамогай фонду BuyHelp. Вось так. Такім чынам шэлтар для уцікачоў, палітуцікачоў з Беларусі пры дапамозе фонду BuyHelp. Ну, дарэчы, гэта не толькі, дакладней, не толькі. Гэта, я там скажем, не тое, што не памыліўся, а не агучыў у дадзеным выпадку, таму што, як хто-небудзь можа дагадаўся, а можа і не, у нас тут зараз знаходіцца адна з лукашолак. Так, баба Галя. Баба Галя. І вось баба... Про гэту тэму мы таксама паговорым, каб трошечку гумару дадаць у наши не вельмі вясёлыя часы падзеі і ўсё што жыццё. Таму, але давайте ўсё ж таки про жыццёвае і надзённае. Шэлтар для уцікачоў, палітуцікачоў з Беларусі. Працягваецца гэты працэс? То есть людзі па-ранейшаму з'язджаюць? Так, я хочу трошку распавесці, можа, таму, хто не ведаеце, што такое шэлтар, дзе ён знаходзіцца. Трохі гісторыі, там буквально парочку хвілін. Так, шэлтар быў адчынены ў 22-м годзе, як пачалася вайна, спачатку для украінскіх мам дзяцей. Дапамагалі нам італьянцы, і гэта быў шэлтар для украінскіх мам і дзяцей і беларусаў. Ну, там мамы дзяцей так подразумевалася так, але ж ехалі нашы беларусы, і у нас, вы самі разумееце, нічым не адрозніваецца вайна ў краіне ад таго, што зараз робіцца ў Беларусі, і таму мы дапамагалі яшчэ тады, дапамагалі беларусам, которые з'язджалі, палітычным беларусам, которые пацярпелі ад рэпрэсій. Вось. А пасля, як скончылася праграма ў італьянцаў, дом ужо быў, усё было усталявана, і патрэбна была дапамога беларусам, і мы кінулі кліч, гэта было год таму. 1 кастрычніка мы былі пад пагрозай закрыцця гэтага дому. Вось. І тады мы сабралі на першы час, дзякуючы беларусам, якія данацілі, нам забралі на пару месяцаў, сабралі грошы, і потым ужо фонд BuyHelp узяўся нам дапамагаць, яны нашлі спонсора, донора, заключили домову с уласнікам дома на оплату, тому что это фінанс исчерпали, і трэба нам зноў неяк пратрымацца месяц-два. Таму я прашу беларусаў наших, усіх, хто мае нейкую магчымасць дапамагчы, 50 злотых, 100 злотых, у каго як атрымаецца, можа, хто больш зарабляе. Я просто хочу сказаць, што гэта справа, гэта рэальная справа. Я спецыяльна сёння прынесла свою дакументацыю. Гэта не просто бумажкі, гэта не просто умовы, якія мы састаўляем з людзьмі. Гэта лёсы, гэта беларусы тыя, якія атрымалі дапамогу только за гэты год, за апошні, як мы працуем для беларусаў. Гэта каля сотні чалавек. Гэта і мамы, дзеці, гэта і ваяры, якія прыязджалі, якія сем'і вывазілі свае з Беларусі. І яны атрымоўваюць дапамогу. Палітвязні ў нас могуць жыць да 2 месяцаў, а людзі, якія проста па рэпрэсіям выязджаюць і маюць доказы дакументы па доказам рэпрэсій, то месяц. За гэты месяц у шэлтары дапамагаем знайсці. Па-першае, гэта легалізацыя. Чалавеку надо расказаць кожны крок. Сям'я, якая прыязджае з Беларусі, яны, акрамя «дзень добры», «дзякуй», «да відзення», больш не ведаюць даже слоў такіх. А ў доме жывуць беларусы, хто жывець месяц, хто 2 тыдні, хто 3, яны ўжо больш-менш трошку нешта знаюць. Тым больш, што я сама расказваю кожны крок, як павінна, што трэба зрабіць. Спачатку надо зрабіць праязны, картку упакову банку, пасля зрабіць песель, потым надо ехаць на Табарова, падавацца на ахову. Як афармляюцца ўсе документы, дзе што кожны крок надо тлумачыць чалавеку, который прыехаў, нічога не ведаюць.
Таксама дапамагаем уладкаваць дзяцей у школы. У нас знаходзіцца школа радам на Блотнай. Вось там ужо дырэктары на мяне ўжо ведаюць, як я прыхожу з дзіцёнкам і на сазго пані Ганна. Гэта значыцца, ей патрэбна знайсці месца абавязкова, таму што дзеці ў асноўным едуць не маючы дакументаў са школы. Мне таксама маю дачку было цяжка уладкаваць у 21 годзе, калі не было ніякіх дакументаў, асабліва як вывозіць сям'ю, якая нелегальна вывозіцца. Мы працуем з байсолам, яны вывозяць, мы дапамагаем далей. Вось, таму это такая праца, которая вельмі патрэбна праца. Давайте, па-першае, я хацеў бы звярнуць увагу наших гледачоў і слухачоў, што тут вось у апісанні і ў каментатарскай адразу ёсць спасылачка на сайт фундацыя ПЛ. Калі ласка, можна дакладней фонд жыцця ПЛ, можна зайсці на сайт і паглядзець, дзе, што, як, чым займаюцца, што прапановваюць. І вось тут для таго, каб падтрымаць канкрэтна шэлтар, ёсць рахунак у злотых, калі ласка, можна пералічыць наўпрост. Тут вось ёсць адразу QR-код. Вот мы вывели зараз на экран, паглядзіце, калі ласка, на экране бачна фонд жыцця ПЛ і QR-код стаіць. Па гэтым QR-кодзе можна зайсці, зрабіць пералічэнне, падтрымайце, калі ласка, таму што сапраўды людзям, які пытанне, що ж таки 24 год заканчивается, здавалася б, колькі часу прайшло, няўжо працягваюць людзі. І я разумею, што эміграцыя у такім класічным стылі яна была, ёсць, будзе, але менавіта уцекачы палітычныя, яны працягваюць ехаць з Беларусі, выязджаць. Яны зараз едуць больш, чым ехалі раней. Ведаеце, у нас сям'я знаходзіць ужо кватэру, яны з'язджаюць, я ведаю тэрмін, які яны з'язджаюць, а ў мяне на вочерадзе ў Беларусі наступная сям'я, якая едзець. Гэта людзі, якія выходзяць зараз за крату, якія адселілі па 3-4 гады, яны выязджаюць самі, вывозяць свае сем'і. І як бы там Лукашенко не хваліўся, што ён вось такі добренькі, глядзіце, я выпускаю палітвязняў. Ой, гэтыя палітвязні, якія тэрмін свой адбылі, яны многія не атрымоўваюць разрешение на выезд, ім закрываюць выезд, а некаторыя, якія застаюцца 2-3 месяцы после сроку, яны да іх прыходзяць ператрусамі, да іх прыходзяць, іх вызываюць у РУВД, і гэта несканчаема ўсё, і людзі не могуць, яны собираюцца з'язджаць, бо ведаюць, што ніхто ім не дасць ніякага спокою, а скора выбары. І таксама іх яшчэ, магчыма, яшчэ раз закрыюць, яшчэ нейкую. Таму то, што ён расказвае, што ён... Я ведаю сітуацыю ад рэальных людзей, якія выязджаюць, якія учора былі ў Беларусі, сёння прыязджаюць у шэлтар. Я ведаю, што там атрымоўваецца і як там што робіцца. Пазаўчора ночы прыехала сям'я. Мама, тата і маленькая дзяўчынка. Вось. І тата адседзеў 3,5 гады у калоніі у Віцебскай. Вось. Ён расказвае, што ён адседзеў, выйшаў 4 месяцы таму, за 4 месяцы яму спокою не было, ні яму, ні ягонай сям'і. Это ператрусы, гэта вызовы, гэта ўсё. Гэта тыя, хто выйшаў, калі канкрэтна гэтая сям'я, скончыўся тэрмін. Так. Я чаму пытаюся? Таму што нам шмат расказваюць пра гэтых 115 чалавек, якія вызвалілі па гуманітарнаму, як там, гуманнасць Лукашенко праявіў, 5 чалавек украінца там по абмену, гэта зразумела. Астатнія людзі, і мне просто цікава, не адзін раз Александр Фрыдман у нас звяртаў увагу на тое, што ніхто, прынамсі, не апублічылася гэтая інфармацыя, ніхто з вызваленых, так бы мовіць, па памілаванню не з'ехаў з краіны. Мне просто цікава, можа быць, сапраўды да вас хто-небудзь з гэтых людзей звяртаўся. Ці ў дадзеным выпадку мы гаворым пра тых, хто вызваліўся па заканчэнні тэрміна, і яны зараз выязджаюць. У нас жывуць тыя, хто вызваліліся па заканчэнні тэрмінаў, але ж ёсць такі прыклад, украінка, якую освободил, мне даже язык не поворачивается, так сказать, он их, по-перше, посадил незаконно. У меня жила семья гэтай жанчыны, у меня жил муж и сын маленькі. Вось, пакуль яна находзілася з накратамі, яны былі выехаўшы, яны жылі ў нас тут. Вось.
Пасля яе вызвалення я з яе не сустракалася, не бачылася, не ведаю. У асноўным да нас едуць тыя, хто ўжо свой срок адбылі. Але яшчэ раз кажу, што ім няма спакою, няма у Беларусі тым, хто выйшаў за крату. У іх ёсць рызыка сесці зноў, ці заўтра, ці паслязаўтра, яны не ведаюць калі. Ось. І таму, а то, што Лукашенко вызваляеце людзей, у которых там засталося дасядзець там месяц ці там троху больш, і ён ніколі не адпусціць ні Статкевіча, ні Ціхановскага, ні Калеснікаву. Ён не адпусціць гэтых людзей. Не кажуць ужо пра Автуховіча ці Дзядка, правда? Ён не адпусціць гэтых людзей ніколі. Ён адпускае такіх, каб только паказаць вот такі жэст перад захадам, выбары ідуць. Ён прывык гэтак рабіць, ён і зараз гэтак робіць. І я думаю, я лічу, што гэта відавочна. Ганна, ну вот у працяг майго пытання ад гледача пад нікам Вожык Патрыёт. Ці шмат беларусаў цяпер звяртаецца, бо Стрыжак кажа, што рост запытаў на 50%. То есть вот сапраўды вы сказали уже про тое, что з'язджае больш, чым раней. Гэта метафора ці гэта сапраўды так, что зараз больш, чым умоўна кажучы у 23-м годзе? Зараз больш, таму што людзі з'язджаюць тыя, якія адседзелі 3-4 гады, яны з'язджаюць, не застаюцца ў краіне. Яны не застаюцца ў краіне. Ну, менш у нас не сталася у всякім выпадку. Я ж кажу, чарга стаіць. Я спісаюся з людзьмі, якія ў Беларусі, якія пішуць, вот мы збіраемся выехаць тады, ці будзе у вас месца. Я пішу там з такого-то числа освобождаецца пакой, патрымайце, калі ласка, для нас. Я не заўважыла таго, што стала менш. Я ведаю, мяне на сваім опыце, з досведу, я ведаю, як цяжка стала рабіць усё там у Беларусі, бо мне там знаёмыя засталіся, якія дапамагаюць інфармацыі ўсім, партызаны, так будзем казаць. Павел Марыеўскі. Вялікі дзякуй, спадарыня Ганна, за вашу працу і за ваше стаўленне да былых добраахвотнікаў і іх сем'яў. Я сам жыў у шэлтары, калі у мяне былі праблемы з жытлом, так і былыя ваяры там мелі прытулак. Мишелка, огромное спасибо Анне за предоставленную возможность пожить в шелтере и не один месяц. Это огромная поддержка для белорусов, которые вынужденно покидают свои дома практически без ничего. Так, ну, Максим пишет: зрабіў донат, дзякуй за працу. Можа, волонтеры патрэбныя? Слухайте, у нас дапамогі волонтеры патрэбныя. Я пишу часто ў чатах, калі патрэбна нейкі транспорт, што-нибудь перавезці ці што. А так нам дапамагаюць беларусы Італіі, вельмі дапамагаюць. Гэта Балонія, Рым, Верона. Хочу ім перадаць прывітанне. Яны нам собираюць пасылачкі. Мы працуем ужо не один год. Раз у год, а то бываеце 2 разы ў год. Яны нам прысылаюць адзялы, падушкі, нейкія такія рэчы, адзення. А яшчэ можна, калі ласка, яшчэ скажу, што у шэлтары працуе склад. Гэта склад я сама зрабіла. Спачатку гэта была гуманітарная, гэта рэчы, адзення, вопратка для дзяцей, мам, а зараз і мужчынскае адзенне ёсць, і абутак. І прывозяць людзі рэчы добрыя. Ну, яны не новыя, але яны добрыя рэчы. І як людзі да нас прыязджаюць у шэлтар, то бывае такі, што адзін заплечнік, асабліва хлопцы, якія там акольнымі пуцямі возці. І у мяне ёсць такі склад на шэлтары, і калі ласка, я запрашаю усіх беларусаў. Не толькі пацярпелых, не патрэбны ніякія дакументы. Прыходите, калі ласка, пішыце, дамовімся сустрэчы, бярыце рэчы. Асабліва многа дзіцячай вопраткі. Для дзяўчынак, многа для немаўлятак, калі мамы, можа, якія мяне чуюць, такія, якія скора народзяць. Вось, нам і каляскі бываюць прывозяць, і розныя другія рэчы. І вельмі такія рэчы ў добрым стане. Таму, калі патрэбна, не саромейцеся, прыходзьце, пішыце, прыходзьце, заўсёды буду рада дапамагчы усім беларусам і украінцам. Слушайте, ну вот Гэри Дэвидсон піша: подозраю, что багата едуць, каб з'ехаць, не маючы пераследу. Ведаю асабіста людзей, якія адмыслова нарываліся з міліцыяй, каб пасядзець 15 сутак і з'ехаць у Европу. Ну, магчыма, і такія былі, розныя былі. Вы дзеліце на вот, калі до вас звяртаюцца, на тых, хто 15 сутак пасядзеў, хто 3 гады пасядзеў. Вот як увогуле, я ж
гэта ж не гатэль у вас там на 8 паверхаў, невялікі дом, абмежаваная колькасць людзей можа звярнуцца. От як вырашыць, каго браць, каму найперш патрэбна дапамога? Самае галоўнае так, што ў нас не вельмі шмат месца ёсць, каб усім дапамагчы. Бываюць такія, што скардзяцца: вот, няўжо вам... Кожны чалавек праходзіць верыфікацыю. Верыфікацыю раблю не я. Верыфікацыю робіць BuyHelp, BuySol. Яны, кожны чалавек, які да нас едзець, праходзіць верыфікацыю чалавек. Каманда рашае. Тут не то, што тут падзякаваюць Ганне, ўсё гэта не мая праца, асабіста мая. Гэта праца ўсей каманды. Вось. І таму працуюць шмат людзей над гэтым, кожны чалавек верыфіцыраваны, едзець, але ж людзі, якія з'язджаюць, яны маюць на гэта права ехаць, яны вырашаюць свой лёс самі, але мы дапамагаем толькі пацярпелым. І зараз апошні час толькі тым, якія з'язджаюць з Беларусі вот прямо сейчас, таму што тыя людзі, якія пішуць нам: вось у мяне цяжкі стан, я дапамажыце, калі ласка, за першы запыт ідзець, калі ты з'ехаў. Калі ён кажа там 3 гады таму, то размовы нету, таму што на 3 гады знаходзячыся ў Польшы можна на хостел зарабіць. А асабліва дапамога патрэбна тым людзям, якія з'язджаюць з Беларусі прямо зараз, таму што яны прыязджаюць. Вот як мы ехалі ў 20-21 год, я помню, я ехала без рэчаў, з малым дзіцём пад рукой, пад пахай, як кажу, 8 гадоў у нікуды. Я не ведала, што будзе далей, бо там толькі 12 лет свяціла, 12 гадоў. І тады не было такой дапамогі. І я удзячна была, што у Кіеве, у хостеле мне знайшлі месца сярод такіх беларусаў. Там было 6 коек у маленькім. Гэта была бяспека, гэта быў дах над галавой. Я ніколі не забуду тую дапамогу, якую атрымала сама я. Таму мне вельмі хочацца тую самую дапамогу аказваць людзям, якім патрэбна гэта. Такім чынам, я яшчэ раз звяртаюся да наших слухачоў і гледачоў. Вось тут у чаце, у каментатарскай ёсць рахунак, перададзены ў злотых. Калі у вас ёсць магчымасць, вы можете наўпрост по гэтым рахунку зрабіць пералічэнне, альбо я попрошу, каб далі яшчэ раз на экран QR-код, по якім можна зайсці і паглядзець. Ну, альбо зайсці на сайт fondjite.pl і там таксама паглядзець неабходныя рэквізіты. Ёсць жа ж там яны? Фонд BuyHelp, а не жыць. Значит, неправильно. Lincoln Media рахунак я дасылала, Lincoln Media, а QR-код гэта... QR-код, то тут просто, відаць, знайшоў старую спасылку наш СММщик. Ну, караці кажучы, праз BuyHelp можна ўсё зрабіць, усё. QR-код гэта той... Да, вось, караці кажучы, QR-код самае галоўнае. Калі ёсць жаданне, праз яго, вот он ёсць на экране, праз яго та самае. Все можна знайсці. Ну вот, нарэшце, я чакаў, я хацеў сказаць нешта, я чытаю каментары і ніводнага не бачу, як заўсёды з такого стылю, што гэта ўсё збіраюць, потым дзярбаняць, потым та самае, нічога там людзям не даходзяць, що там сабе ў кішэню кладуць. Троху іншае, але тым не менш. Я имел общение с донором BuyHelp, и он сказал, что на год вперед оплатил работу шелтера и зарплату для директора шелтера и куратора. Кто это, я не знаю. Кто это директор, кто это куратор или кто это BuyHelp. Вот той, кто писал, не ведае, тут не разобраться, але тым не менш, наколькі сапраўды вось сітуацыя на сёння складаная і якія адносіны з BuyHelp. Ну што, Лявончык не мог знайсці там уже на 2 месяца яшчэ дадатковых грошай? Ну, я не ведаю, ну, можа тады запытаць гэта ў Лявончыку, BuyHelp. Я працую ў шэлтары, я не замову з хазяінам дома нема у мяне напрамую, гэта аплочвае ўсё BuyHelp, я просто працую з людзьмі, дапамагаю людзям. Калі гэтыя пытанні такія ёсць, то это не да мяне пытанні. Я ведаю, што гаспадар Лявончык казаў, што ў нас надо патрымацца, зноў у нас ліміт вычарпалі, што з новага года будзе у нас усё, шэлтер будзе існаваць. І ў мяне зараз мэта, каб шэлтер існаваў далей, ну хаця б яшчэ год.
Вось. А я не ведаю, хто ў нас донар, я з ім не знаёма, я не маю свайго ніякага рахунка. Гэта рахунак не мой асабісты, ніколі не бяру грошы сама, таму я не ведаю, гэта не для мяне пытанне. Ну так, я таксама цалкам разумею, я ведаю, як працуюць гэтыя фонды, і ў дадзеным выпадку размова-то ідзе пра тое, што ну, не прыйшоў бы чалавек расказваць пра тое, што грошы скончыліся, няма чым плаціць. Калі я ведаю выдатна, што Лявончык у любы момант можа ўзяць праглядзець наш эфір і сказаць, калі гэта не так бы было, і сказаць, так я ж аплаціў, што вы там усё ў роце. Я не ведаю, ну что я знаю, я ведаю, што Лявончык глядзіць зараз на самаправым эфіры. Ён бачыць усё, можа сам зараз хай напішыць, адкажуць на пытанне. Я вам расказваю пра боль, не сваю боль. І моя боль гэта таксама, таму што кожны чалавек, які з'язджаюць, кожная гісторыя, гэта адклікаецца недзе там унутры. Я расказваю пра гэтых канкрэтных людзей. Вот столькі вот за год і мы дапамаглі, і столькімі яшчэ можам за год дапамагчы. Дарэчы, колькі вот людзей прайшло за год праз ваш шэлтар? 138 чалавек, я пералічыла. 130... Толькі за год. Ну так, 138 чалавек, якія раптоўна вымушаныя былі сарвацца з месца, выехаць з краіны. Хто як? Хто можа, паспеўшы, як кажуць, заплечнік на плечы закінуць, у якім толькі дакументы, там ці, можа быць, сменныя шкарпэткі і ўсё, не ведаючы нікуды, нішто, нідзе ты будзеш. І вот атрымаць такую дапамогу гэта бескаштоўна. Гэта вельмі ценная сітуацыя. Давайте яшчэ раз звернемся до наших слухачоў, гледачоў. То есть вам трэба аплату зрабіць на бліжэйшыя некалькі месяцаў, так, пратрымацца. На лістапад, на снежань, до Нового года, так. До Нового года. Так что, калі ласка, калі у вас ёсць магчымасць, QR-код у нас на экране, калі ласка, падтрымайце гэты шэлтар. Што апроч, больш падрабязна, што апроч таго, што можна нейкія рэчы са склада гэтага для першых патрэбаў знайсці, дзе можна пераначаваць, якія яшчэ, што яшчэ вы там арганізоўваеце для беларусаў? Я для дзетак арганізоўваю, ну гэта лічна моя. Я вучылася калісь у інстытуце культуры і вельмі люблю ладзіць такія святы. Кожны год дзень дзяцінства. 1 чэрвеня у шэлтары, 1 чэрвеня 22 годзе, як я яго зрабіла, мне вельмі спадабалася гэты празднік правесці, спадабалася вельмі дзецям. І вот кожны год таксама ўжо хожу з працягнутай рукой, прашу грошы, хто падарунку прывозіць, хто саладосці. Кожны год у нас праходзіць свята. Зараз яно для дзяцей палітвязняў. Вось, гэта было гэтым летам, што прайшло, было свята, было у нас 35 дзяцей палітвязняў. Гэта было ў суседках усюды, у нас быў вялікі канцэрт, у нас былі аніматары, падарункі, салодкі стол, дзеці былі вельмі радыя. Гэта дзеці, якія жылі ў шэлтары, і дзеці проста нашых палітвязняў, якія актыўныя, якіх мы ведаем, бачым. Вось. Таксама такое свята хочу зладзіць зараз на Новы год. Ужо збіраю патрошкі падарункі. Вось, ужо дамовілася з аніматарамі, бо дзеці пыталіся, калі мы яшчэ да вас можам прыйсці. А да нас можна прыйсці ў любы час. Дзверы не закрыты, пішыце. Прыйдзіце, прыходзіце ў госці, папіць гарбаткі, паглядзець, як жывуць людзі, паразмаўляць з тымі людзьмі, якія ў нас жывуць. Ну, только домовленность, конечно, наперно, потому что у нас закрытая территория. Ну, человек просто з вулицы, якого я не ведаю, может, там які агент КГБшник прыйдзе. Не. Але ж, калі ласка, дзверы заўсёды адчынены, можна прынесці дзецям падарункі, можна прынесці саладосці, можна прынесці нейкія рэчы, бытавую хімію. Нам заўсёды ўсё трэба, таму што людзі жывуць, а оплачивает фонд только дом, кошт дома и аренду газ. Зараз будзе вельмі дорага нам платіць за газ. Это 1000 евро газ, бо у нас свой котел, гэта вялікія грошы, вялікае памяшканне. Таму я заўсёды хожу з працягнутай рукой. Дайце хто-нибудь что-нибудь. Ну не дзеля сябе, правда. То я ўжо стамілася расказваць, што Федарона гранты піліць гэтыя ва ўсе, як я іх заву, золатаіскацелі, у Віталькі гэтага віруса. Ужо стамілася просто. Мне так крыўна за тое, што людзі, якія не кідаюць сваю справу, не перастаюць барацьбу, якія нешта робяць на працягу гэтых 4 гадоў,
яны там лишиліся усяго дома, яны там злачынцы. Я таксама, у меня дома нічого няма, мне все, забрали дом, полностью все, там завочна, пэўна, готовится да расстрэлу пабывалі, там, пэўна, прыгаворуць. І тут яшчэ гэтыя людзі, якія ліюць лайно на ўсё, на гэтаго. І ты атрымоўваецца, што і там ты і для тых злачынец, і тут для сваіх, якія вроде бы так, типа, змагары паліваюць. І чалавек, я цяпер разумею, чаму людзі кідаюць усю ту працу. Яны просто стамляюцца, таму што, ну як, ты нешта робіш, а цябе з усіх бакоў, як той мячык, і туды, і туды. І не то, что як это благодарности, удзячнасці няма. А дык гэта вот у соцсетках пастаянная, ой, цяжка жыць. Ну, сапраўды, вот, скажем, нехта запускае у соцсеткі з тых, ну, вот каго вы бачыце, з кім вы сустракаецеся, каго вы ведаеце конкретно. Ну, можа это боты, можа это вот праплачаныя якія-нибудь, ну, апроч там пэўных, у каго ведаеце, там, свое бачанне ситуации вакол, там все крадут, все вораги, ну кроме то самого, як его вируса, ну ён тада, ну и гэты заснавальнік парка высоких технологий Цапкалы, вот ён таксама не крадзе, ну да, я все заўсёды, не, гэта рэальныя людзі, я прозвішчы іх ведаю, я ведаю гэтых людзей, я з гэтымі людзьмі калісьці была ў добрых стасунках, але што ў іх зрабілася, я не ведаю. Выбачайце за такое выражэнне, як мой дзед казаў, ці яму кашу насрала, выбачайце, гэта я ўжо ад бабіны Галіны слоўцы. Таму што я не ведаю, што зрабіць з чалавекам, былі добрыя стасункі, тут паліваецца, ці гэта нейкая зайздрасць, і што, я кажу, калі зайздросціце, прашу, калі ласка, на маё месца. Хоць заўтра уступлю, правда, стамілася. Мне не бачуць моя малая дачка, у мяне ўнукі ўжо падлеткі. Дзякуй Богу, муж працуе ў Літве, яму не патрэбна вельмі маёй прысутнасці дома. Ну, калі ласка, зайздросціце, калі ласка, хоць заўтра, правда. Але ж не ведаю, пака жадаючых не было. Ну, это ж заўсёды так. Ўсё неправільна робіце, дык ідзі пакажы як. Мне нема калі. Да. Вы взяліся, вы рабіце, а я буду рассказывать, что як вы неправильно робіце. Сидеть на диване и кнопочки тискать у телефоне. Ганна піша, Ганна Роухельд, так, видать, правильно, ці як, выбачайте, калі неправильно прочитал. Ганна, ты молодец, мы с мамой тебя любим. Ой, вот так вот. З мамай мне яшчэ смешна вельмі слухаць гэта слово, як мне прыязджаюць людзі знаёміцца з Беларусі, там ужо знаёмся, і яны разумеюць, што я баба Галя, и сразу: моя мама вас так любіць. О, дарэчы, мы яшчэ вернемся до шэлтера, але паколькі ўжо зачапілі гэтую тэму, вот акурат таки ваш, я так разумею, таксама прыхільнік Вожык Патрыёт піша: Ганна вядзе канал Лукашолкі, пра што я ўжо вам усім па сакрэце сказаў, які арыентаваны на сталую аўдыторыю. Ну, маецца на ўвазе, відаць, аўдыторыю сталага ўзросту, на людзей сталага ўзросту. А ці ёсць водгукі ад гэтай сталай аўдыторыі? Что кажуць? Вы ведаеце, водгукаў много. Ну, я ж кажу, прыязджаюць, кажуць, наша мама так вас любіць. Так вось мэта нашага канала, майго трошки пра канал скажу, ну, пользуючись тут сваім становішчам, вось, хочу трохі прарэкламаваць яго, бо канал сатварыла я 1 снежня 23 года, у нас скоро будзе гадаўшчына, я бялей, вось. Я раней працавала на нефте, мы з Дмітровым Лупачом быў праект «Палата номер 6», после новинки, вось, а потым мне захацелася ж большага, і тут я стала блогеркай. У свои 53 гады стала блогеркай. Вось. І мы записываем такія міні-спектаклікі, гэтыя навіны, якія рэальныя навіны, мы преподносим, типа, мы бачым іх у тэлевізары знінка і преподносим людям, рассказываем праўдзівыя гісторыі пра ўсё. І гэта рассказана таким вот языком, каб у нас чулі вот гэтыя бабулі, сталага ўзроста людзі, каб ім было гэта зразумела.
каб яны гэта разумелі. І спачатку мы пачынаем выпуск таго, што мы там расказваем, во, як во, смачна яйкі пажарылі, а ці выкапала ты бульбу, ўсё гэта мы уцягваем чалавека, каб нас паглядзець у гутарку, таму што так, это ж цікава, это ж пра кожны дзень. І пасля начинаем абмяркоўваць гэтыя навіны. І пра Насралу во недавно гаварылі, і пра ўсё, што Лукашенко робіць, і пра Пуціна, і пра Азаронкаві, ну, гэта мы іх тролім, так, будзем казаць, такі маладзёны. Ну, яны таксама вам узаемнасцю адказваюць. Ой, ну, Азаронка, вораг, напэўна, номер 1, зараз яшчэ ў тура, бо ён лічна прыехаў, як канфіскоўвалі ў мяне хату, забіралі, здымаў, там ёсць на УНТ, вось, таму у нас абаюдная такая любоў з турам і з Азаронкам, вось. І таму гэта, я лічу, што гэта вельмі важна, таму што, каб людзі сталога веку, яны таксама разумелі, ну, что... Слушайте, ну у вас же там приколы, и вы запускаете это там в Инстаграм, там в ТикТок, но это и молодь как бы бачите, может быть ей больше прикольно поглядеть на это все. Конечно, як баба Галя, баба Ніна стриптиз танцует, чему ж не поглядеть? Ой, вы что, ваш танец, как говорится, сталеньких лебедей вообще был прекрасен. Ну, этого недавно я переклала песню «Остров невезения», весь покрытый золотом, абсолютно весь, патриарх московский у России есть. Ну, на русской мове, так, мы спіялі, гэта вельмі зайшло, супер, нас вельмі що глядяць Украина. У нас заўсюды і Ізраиль пишуть водгукі, і з Франції даже подарунки нам присылали, конфеты. Так что популярность растеть. Только что, як пытаются в этом мультике, а сколько корова даете молока? Да мы молока не видали пока. А вот еще раз тоже скажу, что на Байсоле мы открыли сбор на канал Лукашолки, бо мы працуем только у трох, здымаем на обычный телефончик, нема у нас ніякого. Я и режиссер, и оператор, и... Что вы на шелтеры не напилили себе на камеру нормальную? Ну? Ой, промолчу, я уже про гэта сказала. Евгения піша: прывітанне ўсім з Італіі ад беларусаў Балоніі. Дзякуй вялікі Ганне за яе працу. Ну вот правду бачыце, Алена Урбанович, Ганна, вы цудоўная, дзякуй вам. Дякую вялікі. Я не ведаю, ці вот тут людзі просто уражаныя ад таго, што чуюць, ці гэта тыя, хто кому вы оказывали дапамогу, гэта в принципе не важно. Люди адгукаются, и гэта самое галоўнае, мне самое каштоўнае, потому что все то, что там пишут некие злословцы там ці зайздросники, ну это ж фигня. Я тут еще трошечку раз на гэту тему сказали, во, гэта у нас такая-то, як вельмі цяжка ўжо робіцца тады, як ужо дастаюць гэтыя разлотаіскацелі. У мяне ёсць вот тут такая кніжачка, дзе у нас оставляюць водгукі людзі. Адно гэта калі гэта дакумент, дамова ці смс-ка, а гэта ўжо, гэта, кажу, буду потомкам сваім, мемуары буду пісаць. Вось, прысылаюць такія вот адкрытачкі нам, ведаеце, гэта зараз уже тыя людзі, якія жылі, дасылаюць на блот, ну да, во, дарагая Ганна, вітаю там са святам, з Новым годам. Гэта не смс, гэта не ў тэлефоне, гэта то, што можна пашчупаць, пагладзіць. Вот такія тут малюначкі, відаць, вот тут рисавалі дзеткі, як ад'язджалі ў нас. Тут такія шчырыя словы, шчыра дзякуем, агромная благодарнасць. І гэта вот просто, як цяжка ўжо за ўсё, так? Але ж я аптыміст, ўсё будзе добра, так? Тады возьмеш, палістаеш, пачытаеш, ну і, ну, далей барацьба працягваецца, будзем рабіць. Ну, дзякуй за працу, дабрыня праз экран адчуваецца. Вось і водгук. Ну вось так, бачыце, праз экран нават адчуваецца. А вот ведаеце, ці адчуваецца праз экран, што неабходна шэлтару дапамога. Тут вот ёсць спасылачка на QR-код і на рахунак для златувак. Так што, калі ласка, калі у вас ёсць такая магчымасць, мы вот зараз праз экран разам з Ганнай такія энергетыку вам адмысловую там скінем. Ганна, калі про Лукашолак, то есть атрымліваецца, гэта ваш асабісты проект, вот, мой асабісты, і вам за гэты асабісты проект, я так разумею, не толькі ад прапаганды, але і ад так званых сілавікоў прыляцела. Так, да, гэта было, яны ператрус рабілі дома. І да мамы да моей прыязджалі, яшчэ маме 80 гадоў, мамы той тэлефон кнопкамі, яна вообще, ну, чалавек, яна
ўжо не можаце, ну сталы чалавек, і на ўжо касцёл ніколі не дайдзеце, яны прыязджалі, папярэджвалі, што я перагінаю палку, каб яна. І мама сказала, ну маей дачцэ ўжо 53 гады, можаш яна сама як вырашыць, я ж не магу ніяк паўплываць на яе, правильно? Вось тады яны так былі затрыманні былі маіх родных, соцсеткі ўсе прызнаныя экстрэмісткамі. Было смешна, моя старонка ў аднакласніках прызнана экстрэмісткай, і 2 гады таму затрымалі 9 чалавек у Варапаеве ў паставах за лайк на мой фотаздымак з маей дачкой. Яны адседзелі 72 гадзіны па 3 сутак, гэтыя людзі, 9 чалавек, это я ведаю, і там я бацькі папаліся. Ведаеце, гэта вот што, гэта вот такі злачынец, бабагалі, гэта я такі злачынец, гэта... Ну, як помню, як мне забралі 10 жніўня, і быў суд, і тады Мядзелка такі прывітанне яму, я помню кожнага па фаміліі, і Мядзелку, і Рыбакова, усіх помню, вернемся. Вось, і ён прыйшоў і стаў на судзе казаць, пад руководством Ганны Федаронак у паставах рабілі коктейлі Молотова. І гэта ў пратаколе ўсё ёсць. А там былі суддзя, я і ён, і ўсё, у РУВД тады суды былі. Ну, не ведаю, як рабіць коктейлі Молотова. Шкада зараз, што я тады не ведала. Я ведала, што я выеду. Я, напэўна, праўда прабела. А так, я ж усё по закону. Вот так вот. Я хотел бы вернуться до шелтера. Так, Вожик пишем. У Ганны цудоўны надпіс на цішотцы. Дапаможам, каб усё так і было. Вожик і астатніх таксама падбухторвай, каб дапамаглі, каб так і было. Спасылачка на, вот, калі ласка, падтрымаць шэлтер, ёсць рахунак у златочках, і тут яшчэ раз будзе QR-код. Ганна, я вернуся до шэлтера з таким пытаннем. Все ж таки, я разумею, что не разорваться. Але вы самі сказали, что, па-першае, людям, ну, апроч, вот знайшлі ўжо дах над галавой, ведаюць, что кавы ёсць там з гарбатай, дзе папіць, узнікаюць пытанні. Самае, я думаю, першыя пытанні гэта псіхалагічная дапамога, ну, это один накірунак, і другі накірунак, што юрыдычна рабіць па легалізацыі, там, куды ісці, як рабіць, якія анкеты запаўняць, якія літары там пісаць. Ніхто ж вот з перапугу не ведае нішто, нікуды, ніяк, ці ёсць магчымасць нейкім чынам людзям дапамагчы. Ці, прынамсі, вы тады скіроўваеце у іншых вашыя партнёрскія арганізацыі, якія на гэтым спецыялізуюцца. Вот як вы робіце? Ну, я ж ужо казала, што я гэта ўсё раблю сама для сваіх жыхароў з майго дома. Я ўсё гэта раблю сама, расказваю кожны крок. У мяне ёсць шмат інфармацыі па як запоўніць тыя самыя анкеты, як зрабіць песель. У нас блізка знаходзіцца ўжонт, які за паўгадзіны робіць гэтый песель. Гэта кожны крок чалавеку расказваецца, распісваецца. Гэта я ўжо раблю дакладна сама. Але ж як прыязджаюць палітвязні, зразу спасылка ёсць ад байхэлпа, спасылка дапамозе. Чалавек запаўняць заяўку, там помощь медычная, юрыдычная, псіхалагічная, матэрыяльная. Многія адпраўляюцца у санаторыі ў Літву на 7 ці на 10 дзён, я не ведаю. Ад нас яшчэ едуць у санаторый. Таму дапамога, нам бы тую дапамогу ў 2020-2021 годзе. Той дапамогі не было тады, бо гэта не існавала яшчэ столькі людзей, якія дапамагалі. Тады людзі мне, як мы самі тыкаліся, самі хадзілі. Я помню, як я попала ў Беласток, і я не умела карыстацца Google картамі. Мне сказалі, калі ты не навучышся, то ты прападзеш. І я, як той ёжык, ела кактус і плакала і зноў ела, хадзіла з гэтымі кропачкамі, тым тэлефонам і плакала, галасіла, але ж навучылася. Ну, і зайца курыць можна навучыць 53 гады. Давайте не будем. А то скурыцца, і што тады? І 53 гады вы можна блогерам стаць, ведаеце, я ж не ведала, ну. Ну вы параўналі. Курыць навучыце блогерам стаць. Ну как-то... Ну не ведаю, я не ведаю, што лягчэй. Да, і за што больш прыляціць, да? Да. Вот на фоне гэтых узгаданых намі троляў і наездаў на абвінавачванняў, якія ёсць, вот это выгаранне вот гэтага, да пашло на ўсё, наколькі яно ёсць? Ёсць. Зараз прасцей, таму што я неяк
Можа зрабілася цвярдзей, ці не знаю, ці пофігістам больш зрабілася, ці ўжо скура больш толстая. Да. Я помню, як было першы, помню, так галасіла, вам не расказаць. Як сейчас помню, гэта ўсё ведаў мой муж, ён бачыў, ён до сих пор да гэтага часу кажа, калі ты гэта ўсё кінеш, таму што ўсё сваё, гэта што ўнутры, надо ж некаму высказаць. А ён ж першы, хто пападае пад раздачу, правда? Вось, я помню, была такая сітуацыя, як прыехалі да, ну, зараз можна агучваць ужо імёны того часу, гэта Таня Астроўскай. Дзеці прыехалі, старэйшы сын і маленькі, Сашка яшчэ быў зусім маленькі, вось. І Таню вывазілі ў Літву, а малых казалі, Ганна, да цябе, таму што, ну, вось, не было тады куды. І гэтыя прыехалі хлапцы, Сашка маленькі, яны прыехалі, ну, ані нічога няма ў іх, ні грошы, ні прадукту, ну, нічога. Я іх засяліла тады, а Таня была ў Літве, яна яшчэ не магла прыехаць у Польшу. І мы ўсім мірам збіралі, хлопцы прывазілі грошы, забівалі халадзільнік прадуктамі, опять кінула кліч, так і так, трэба дапамагчы. І яны жылі сколько там тыдняў, ну, Таня зараз пацвердзіць, калі што я не маню. Вось, і яны жылі несколько тыдняў у нас, пакуль Таня не прыехала. После яшчэ Таня жыла там, вось, і тады атрымалась такая сітуацыя, што там беларуска, которая 3 месяца жыла і нічога не рабіла, і тэрмін скончыўся, Віка там пісала, ну, пора ўжо ж неяк гэта, месца ж трэба асвабадзіць. І она стала пісаць у чатах всякие, ну, дрэнныя такія вещи. Я уже тады помню, ну, гэта яшчэ было раней, я так галасіла, і все, я ўсё кідаю, я болей не буду, у меня няма сил, ну як так можна, гэта ж несправедліва. І тады помню, моя сяброўка кажыць мне, ну, поплакала, я говорю, поплакала, цяпер подумай, вот ты заўтра кінеш, а хлопцы гэтыя, ну, ты ж ужо пацярпі, пока хлопцы. Ну, і так заўсёды. Як я только хочу кінуць, таму што стамілася, я ведаю, што там нехта ёсць, которому вот на гэты час я не магу кінуць. Ну, тады, можа тады. Тады опять хвалі гэта, ну, тады. Ну, гэта ўжо нейкая, это кусок майго жыцця. Гэта шэлтер, гэта маё дзіцё, як я кажу. Я кіню дзіцё, поэтому цяжка. Стаміўшыся, знаеш, так само, як маці дзіцё. Яна стамілася, і ўставаць надо, і ўсё, але ж можа, там гэта такія пафасныя словы, але ж... Ну, я вам скажу, не менш, калі лічыць пафаснымі, не менш пафасна пішуць тыя людзі, якім вы дапамаглі. Вось выдатны нік, я вам... Аліс Капут піша. Вялікі дзякуй Ганне за яе падтрымку і дапамогу людзям, якія былі вымушаныя пакінуць радзіму. Сам я жыў у шэлтары, мне гэта вельмі дапамагло, пакуль не знайшоў сталы заробак. Дзякуй. Ганна, ну і, можа быць, на завяршэнне, ўсё ж таки, не называючы імёнаў, але вот вы зараз размаўляеце з тымі людзьмі, якія прыязджаюць, якія вот вымушаныя з'ехаць і зараз з вами дзеляцца навінамі адтуль. Якія настроі, якія, вот, што яны перадаюць, вот, з чым яны, вот, што яны расказваюць, адкуль яны выехалі, якія настроі, якія пачуцці? Я скажу вельмі такія пазітыўныя рэчы. Выязджаюць, і яны аптымісты, яны не зломленыя. Была, выехаўшы недавно да мяне сям'я, прыехалі, сядзеў і муж, і сын, і яны прыехалі яшчэ жонка з дачкой, 4 чалавекі. І адседзелі 4 гады і бацька, і сын. А сын сеў, можа, 18 гадоў яму было яшчэ, яму зараз 22. Яны прыехалі, мы будзем змагацца. Все добра, все будзе добра, мы яго скінем. Да вот зараз. Зараз. Я говорю, мы, напэўна, тут уже больш зломленыя, чым яны, выходзячы за кратаў, ведаеце? Потому, говорю, гэта не адзін такі выпадак, гэта амаль што ўсе. Не зломленыя людзі выязджаюць, а гатовыя к барацьбе. Гэта так прыемна. Гэту сям'ю нам, калі мяне ўвідзець, яны успомняць, як я іх абдымала, яны ехалі ў другі шэлтер у Вроцлаў. Вельмі супер сям'я. Ну што ж, падтрымаю словы Мішэль. Ганна, дзякуй за вашу цяжкую працу. Ну і для тых, хто хоча ўсё ж таки падтрымаць гэтую цяжкую працу, Ганну ў яе працы, выказаць сваю салідарнасць, прадэманстраваць, што нягледзячы на ўсе цяжкасці, складанасці і праз 4 гады беларус па-ранейшаму беларус, калі ласка, ёсць рахунак, ёсць QR-код, падтрымайце, дапамажыце шэлтару пратрымацца да Новага года, а там Лявончык
мы сочым за табой. Я спадзяюся, что абяцаў выканаеш, з наступнага года будзе падтрымка і будзе троху лягчэй. Дзякуй вяліка. Ганна Федаронак, баба Галя с Лукашонак. Баба Галя руліць. Баба Галя вообще зорка. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.